Слых мой, каб я слухаў яго як вучань. Пан Бог адкрыў вуха маё, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад зняваг і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слово Божие. Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Szydzą ze mnie wszyscy, którzy na mnie patrzą, wykrzywiają wargi i potrząsają głowami. Zaufał Panu, niech go Pan wyzwoli, niech go ocali, jeśli go miłuje. Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Swora psów mnie opadła, otoczyła mnie zgraja złoczyńców. Przebodli moje ręce i nogi, policzyć mogę wszystkie moje kości. Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Dzielą między siebie moje szaty i rozrzucają o moją suknię. Ty zaś, Panie, nie stój z daleka, pomocy moja śpiesz mi na ratunek. Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Będę głosił swym braciom Twoje imię i będę Cię chwalił w zgromadzeniu wiernych. Chwalcie Pana, wy, którzy Go wielbicie, niech sławi Go całe potomstwo Jakuba. Niech się Go lęka całe potomstwo Izraela. Boże, mój Boże, czemuś mnie opuścił? Другое читание. Принизил себе Пану, тому Бог узвысил его. Читание послания святого апостола Павла до Филиппянов. Єсус Христос, будучи в постаті Бога, не полічив потрібним бути наровні з Богом, але вирекся самого себе, прийнявши постать слуги, приподобившися до людей. Із вигляду ставши як чоловік, принизив себе, будучи послухмяним аж до смерті, смерті крижової. Тому Бог узвисив його і дав йому ім'я понад усяляке ім'я, каб на ім'я Єсуса схилилося кожне колено створення небесних, земних і підземних, і каб кожний язик визнавав, що Паном єсть Єсус Христос, для хвали Бога Отця. Это Слово Божие. Niech będą dzięki. Chwała Tobie, Królu wieków.
posłusznym aż do śmierci i do śmierci krzyżowej. Dlatego Bóg wywyższył go nad wszystko i darował mu imię ponad wszelkie imię. Chwała Tobie, Królu wieków. Мука Пана нашага Езуса Христа паводле Мацвея. Адзін з 12, якога звалі Юда Іскарыёт, пайшоў да першасвятароў і сказаў: Што хочаце мне даць, і я выдам вам яго. Яны ж вызначылі яму 30 срэбранікаў, і з таго часу ён шукаў нагоды выдаць яго. У першы дзень праснакоў прыйшлі вучні да Езуса і сказалі: Дзе хочаш, каб мы прыгатавалі табе з'есці Пасху? Ён адказаў: Ідзіце ў горад да пэўнага чалавека і скажыце яму: Настаўнік кажа, час мой блізкі, у цябе зраблю Пасху з вучнямі маімі. Вучні ўчынілі так, як загадаў ім Езус, і прыгатавалі Пасху. Калі ж настаў вечар, ён сеў за стол з 12, а калі елі, сказаў: Сапраўды кажу вам, што адзін з вас выдасць мяне. Вельмі засмуціўшыся, яны пачалі казаць яму адзін за адным. Ці не я, пане? А ён адказаў: Хто апусціў са мною руку ў місу, той выдасць мяне. Сапраўды сын чалавечы адыходзіць, як напісана пра яго, але гора таму чалавеку, які выдае сына чалавечага. Лепш было б гэтаму чалавеку не нарадзіцца. Юда, які збіраўся яго выдаць, спытаўся. Ці не я, раббі? Езус адказаў. Ты сказаў. А калі яны елі, Езус узяў хлеб, благаславіў. Тага вінаграднага плоду аж да таго дня, калі буду піць яго з вамі новым у валадарстве айца майго. І, праспяваўшы гімн, пачаў тужыць і адчуваць трывогу. Тады сказаў ім: Засмучана душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і чувайце разам са мною. І, адышоўшы крыху ўперад, упаў на твар, маліўся і казаў: Ойча мой, калі гэта магчыма, няхай аб мяне гэты келіх мяне, аднак не як я хачу, але як ты. Калі вярнуўся да вучняў і знайшоў іх спячымі, сказаў Пятру: Чаму вы не маглі 1 гадзіну чуваць са мною? Чувайце і маліцеся, каб не паддацца спакусе, бо дух ахвочы, але цела слабое. І зноў, адышоўшы другі раз, маліўся, кажучы: Ойча мой, калі не можа гэты келіх абмінуць мяне, каб мне не піць яго, няхай станецца воля твая. І, вярнуўшыся, зноў знайшоў іх спячымі, бо вочы ў іх былі стомленыя. Тады пакінуў іх і адышоўся зноў. І маліўся 3 раз, паўтараючы тыя самыя словы. Тады зноў прыйшоў да вучняў і сказаў ім: Усё яшчэ спіце і адпачываеце? Вось наблізілася гадзіна, і сын чалавечы выдаецца ў рукі грэшнікаў. Устаньце, пойдзем, вось наблізіўся мой здраднік. І калі ён яшчэ гаварыў, прыйшоў Юда, адзін з 12, а з ім мноства людзей з мячамі і кіямі, ад першасвятароў і старэйшын народу. А той, хто выдаў яго, даў ім знак, кажучы: Каго я пацалую, той і ёсць, схапіце яго. І адразу падышоў да Езуса і сказаў: Вітай, раббі. І пацалаваў яго. А Езус сказаў яму: Сябра, чаго ты прыйшоў? Тады, падышоўшы, усклалі рукі свае на Езуса і схапілі яго. І вось адзін з тых, хто быў з Езусам, працягнуў руку, выхапіў свой меч і, ударыўшы слугу першасвятара, адсек яму вуха. Тады Езус сказаў яму: Схавай меч свой, бо кожны, хто бярэ меч, ад мяча і загіне.
Ці думаеш, што я не мог бы папрасіць айца майго, і ён адразу ж бы паставіў каля мяне больш за 12 легіёнаў анёлаў. Але як тады збудуцца пісанні, што так павінна стацца? У тую хвіліну Езус сказаў натоўпу: Як на злачынцу выйшлі вы з мячамі і кіямі, каб схапіць мяне. Кожны дзень я сядзеў у святыні і навучаў, і вы не схапілі мяне. А гэта ўсё сталася, каб збыліся пісанні прарокаў. Тады ўсе вучні, пакінуўшы яго, паўцякалі. А тыя, хто схапіў Езуса, завялі яго да першасвятара Каяфы, дзе сабраліся кніжнікі і старэйшыны. Пётр жа ішоў следам за ім, зводдаль аж да дзядзінца першасвятара. Увайшоўшы ў сярэдзіну, ён сеў са слугамі, каб убачыць, які будзе канец. А першасвятары і ўвесь сінедрыён шукалі ілжывага сведчання супраць Езуса, каб забіць яго. І не знайшлі, хоць прыходзіла шмат ілжывых сведкаў, але нарэшце прыйшлі двое і засведчылі. Ён сказаў: «Магу зруйнаваць святыню Божую і за 3 дні адбудаваць яе». Тады устаў першасвятар і сказаў яму: «Нічога не адказваеш? Што яны супраць цябе сведчаць?» Але Езус маўчаў. Тады першасвятар сказаў яму: «Заклінаю цябе Богам жывым, скажы нам, ці ты Христос, Сын Божы?» Езус адказаў яму: Ты сказаў: нават кажу вам, сёння ўбачыце Сына чалавечага, які сядзіць праваруч усемагутнага і ідзе на аблоках нябесных. Тады першасвятар разадраў адзенне сваё і сказаў: Ён блюзнерыць. Навошта яшчэ нам сведкі? Вот жа цяпер вы чулі блюзнерства ягонае. Як вам здаецца? А яны адказалі. Ён заслугоўвае смерці. Тады пачалі пляваць яму ў твар і біць кулакамі, а іншыя білі па шчоках і казалі: Прароч нам, Хрысце, хто ударыў цябе? А Пётр сядзеў звонку на дзядзінцы. Калі падышла да яго адна служанка і сказала: І ты быў з Езусам з Галілеі. Але ён адрокся перад усімі і сказаў: Не ведаю, што ты кажаш. А калі ён выйшаў да брамы, убачыла яго другая і сказала тым, што былі там. Гэты быў з Езусам Назарэем. І зноў адрокся ён, прысягаючы: Я не ведаю гэтага чалавека. Крыху пазней падышлі тыя, хто стаяў там, і сказалі Пятру: Сапраўды, і ты адзін з іх, бо і мова твая выдае цябе. Тады ён пачаў клясціся і прысягаць. Не ведаю гэтага чалавека. І адразу заспяваў певень. Тады узгадаў Пётр словы Езуса: Перш чым заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне. І выйшаўшы вонкі, горка заплакаў. Калі ж настала раніца, усе першасвятары і старэйшыны народу зрабілі нараду супраць Езуса, каб забіць яго. І, звязаўшы, павялі і аддалі яго намесніку Понцію Пілату. Тады Юда, які выдаў Езуса, убачыўшы, што яго асудзілі, пакаяўся, аддаў 30 срэбранікаў першасвятарам і старэйшынам і сказаў: Зграшыў я, бо выдаў невінную кроў. Яны ж сказалі: Што нам да таго? Глядзі сам. Тады ён, кінуўшы срэбранікі ў святыні, выйшаў і пайшоў, павесіўся. А першасвятары ўзялі срэбранікі і сказалі: Нельга іх класці ў скарбонку святыні, бо гэта цана крыві. Яны параіліся і купілі на іх поле ганчара для пахавання чужаземцаў. Таму і па сённяшні дзень называецца гэтае поле полем крыві. Так збылося сказанае прарокам Ераміям. Узялі 30 срэбранікаў, плату за таго, каго ацанілі сыны Ізраіля, і далі іх за поле ганчара, як сказаў мне пан. Езус жа стаяў перад намеснікам, а той спытаўся ў яго: Ты кароль юдэйскі? Езус адказаў:
Ты кажаш. А калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады сказаў яму Пілат. Ці ты не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе? Але ён ні на адно слова не адказваў яму, таму намеснік вельмі дзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання натоўпу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Бараба. І вось, калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат. Каго хочаце, каб я выпусціў вам, Барабу ці Езуса, званага Христом? Ён ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён сядзеў на судовым месцы, жонка ягоная паслала сказаць яму. Не рабі нічога гэтаму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі натоўп, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць, адказваючы, намеснік сказаў ім. Каго з гэтых двух хочаце, каб я адпусціў вам? Яны сказалі. Барабу. Пілат сказаў ім. А што мне рабіць з Езусам, якога завуць Христом? Усе закрычэлі. Няхай будзе ўкрыжаваны. Ён жа сказаў. Што дрэнна зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней крычалі. Няхай будзе ўкрыжаваны. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а абурэнне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад натоўпам, кажучы. Не вінаваты я ў гэтай крыві, глядзіце самі. І ўвесь народ адказаў. Кроў яго на нас і на дзецях нашых. Тады адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на укрыжаванне. А жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прыторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту і, распрануўшы яго, надзелі на яго пурпуровы плашч і, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы. Вітай, кароль юдэйскі. І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі на укрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змяшанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Укрыжаваўшы яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы лёсы, і, седзячы, пільнавалі яго там. А над галавой ягонай змясцілі надпіс з віной. Гэта Езус, кароль юдэйскі. Тады укрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы. Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самого. Калі ты, сын Божы, сыдзі з крыжа. Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі. Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Ён, кароль Ізраіля, няхай сыдзе цяпер з крыжа. Езус моцным голасам кажучы. Эллі, Эллі, лема сабахтані. Што азначае? Ратаваць яго. Езус жа зноў ускрыкнуў моцным голасам і аддаў духа. Усе станем на пэўны час і захоўваем маўчанне. І вось, заслона ў святыні разарвалася надвое зверху аж да нізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся,
и могилы открылися, и многие телы померлых святых уваскресли, и вышли из могилов пасля ягонага уваскрасення. Увайшлі ў святы горад і паказаліся многім, а сотнікі тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і сказалі: Праўдзіва, гэта быў Сын Божы. Было там таксама шмат жанчын, якія глядзелі здалёк, і якія спадарожнічалі Езусу ад Галілеі, служачы яму. Была сярод іх Марыя Магдалена і Марыя, маці Якуба і Юзафа, і маці сыноў Зебедея. Калі звечарэла, прыйшоў багаты чалавек з Арыматэі па імені Юзаф, які таксама быў вучнем Езуса. Ён, прыйшоўшы да Пілата, папрасіў цела Езуса. Тады Пілат загадаў аддаць цела. Узяўшы цела, Юзаф захінуў яго ў чыстае палатно і паклаў у сваёй новай магіле, якую высек у скале. Пасля прываліў вялікі камень да ўваходу ў магілу і адышоў. Была там Марыя Магдалена і другая Марыя, якія сядзелі насупраць магілы. На другі дзень, што быў пасля прыгатавання, сабраліся першасвятары і фарысеі ў Пілата і сказалі: Пане, мы успомнілі, што шуканец гэты, калі быў яшчэ жывы, сказаў: праз 3 дні уваскрэсну. Таму загадай вартаваць магілу аж да 3-го дня, каб вучні ягоныя, прыйшоўшы ўначы, не выкралі яго і не сказалі народу: ён уваскрос. І будзе апошні падман горшы за першы. Пілат адказаў ім: Вось вам варта, ідзіце, засцеражыце, як умееце. Яны адышлі і засцераглі магілу, запячатаўшы камень і паставіўшы варту. Гэта слова Пана. Сядем на хвилинку. Дорогие браты и сестры, у апошні час все больш якосці гучыць гэты заклік, можа не ў касцёле, але дзесьці у асяроддзі, сярод людзей. І людзі кажуць: мы святкуем вербную нядзелю. Насамрэч, штосьці ў гэтым ёсць, бо сёння мы адзначаем радасную падзею, калі Езус Хрыстус уваходзіць у Іерусалім, уваходзіць у свой горад. І мы бачым, што гэты ўваход адбываецца сярод радасных воклічаў. Як мы пачулі ў Евангелі пры асвячэнні вербных галінак, было вялікае парушэнне ў Іерусаліме. Все пыталіся, хто гэта? Все адказвалі: гэта прарок, Езус Назаранін. Людзі радаваліся, людзі цешыліся. Укрыжуй яго маей нядбаласцю, занядбаннем, пакінатасцю, абыякавасцю, недахопам часу на спатканне з Богом, з малітвай і іншымі рэчамі нашага жыцця. Укрыжуй яго на наступны год. Мои дорогие, такая праўда. Але гэтая праўда, яна была б сёння смутная. Яна б вельмі моцна зацьміла радасць сённяшняга дня, а ў сённяшнім дню хіба ёсць якаясьці радасць? І сёння гэты дзень немагчыма якосьці перажыць, зразумець, не ўглядаючыся у постаці людзей, якія былі побач з Езусам. Што яны нам паказалі сваім жыццём? Нічога новага. Дакладна тое самае. Вучні, якія ў Вялікі чацвер крычалі: мы не пакінем цябе. Усе як адзін разбегліся. Пётр, які казаў: я памру з табой, за цябе аддам жыццё. Тройчы адракаўся, у яго не прайшло сутак.
Юда, які, здавалося, моцна перажываў аб тым, што Езус запавядае яго здраду, ўсё ж такі пайшоў і здрадзіў яго. Але, мае дарагія, кожны з іх па-рознаму з гэтым у сваім жыцці быў, але гэтая здрада здарылася. І адна з галоўных думак, якую нясе сённяшняя нядзеля, гэта менавіта праўда пра самого сябе. Адкрыццё гэтай праўды ў нашым жыцці, адкрыццё нашай здрадлівай натуры, гэта першы крок да перамены нашага жыцця. Бо гэта найважнейшае. Сённяшняя літургія паказвае, што упалі ўсе, здрадзілі ўсе, пакінулі ўсе. Але некаторыя ўсталі. Некаторыя перапрасілі. Некаторыя заставілі, як святы Пётр, вельмі значны след у хрысціянстве. Вельмі значную ролю адыгралі ў распаўсюджванні Евангелія і праўды аб Христовай перамозе. А хтосьці пайшоў павесіўся. Мае дарагія, ці Бог у асобе Езуса Хрыста ведаў, што тыя самыя людзі, якія сёння крычалі «Гасанна», за 5 дзён будуць крычаць «Укрыжуй яго». Безумоўна. Бо ён Бог. І адным з такіх момантаў, які паказвае сёння адносіны Бога да чалавека, гэта словы, з якімі Езус Хрыстос звяртаецца да Юды, які прывёў тых, хто павінен быў схапіць Езуса Хрыста. Ён яго пытае: «Сябра, што ты тут робіш?» Гэты сябра гучыць для кожнага з нас. І гэта адно з галоўных пытанняў, якое сёння гучыць для кожнага з нас. Сябра, што ты тут робіш? Чаго ты сёння прыйшоў сюды? Што будзе з тваім жыццём? Бог хоча ахвяраваць чалавеку безліч сваёй ласкі, ведаючы пра грэшнасць і слабасць чалавека, пра тое, што гэты ж чалавек яго здрадзіць, Бог не адмовіўся ад сваіх планаў. Ён застаецца верным да канца. Ён ахвяруе сваё жыццё за кожнага з нас. За кожнага з нас невернага, слабога, грэшнага. Ён ахвяруе, каб адарыць нас вялікай моцай, моцаю Божай ласкі, для таго, каб мы маглі паўстаць. Каб, не гледзячы на тое, што ў нашым жыцці здараюцца моманты, мы ўсё ж такі убачылі тую мэту, дзеля якой мы сюды прыйшлі. Але для гэтага кожны з нас павінен яшчэ раз адказаць на пытанне: «Сябра, што ты тут робіш?» Wyznajem naszą wierę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, i w jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, światło ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi i dla naszego zbawienia stąpił z nieba
i za sprawę Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jako znajmie Pismo, i stąpił do nieba, siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwo Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Ożywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówi przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny, apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechu i oczekuję wskrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Przez Jezusa Chrysta, jaki nas zbawił swoją śmiercią na krzyży, skierujem do Boga Ojca nasze prośby. Молимся за святый Костёл, каб ён быў дзейсным знакам збаўлення для ўсяго свету. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей на кіруючых пасадах, каб яны памяталі, што ўлада – гэта служэнне людзям. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто даўно не спавядаўся, каб як найхутчэй яны паядналіся з Богам і Касцёлам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за церпячых, прыгнечаных і цяжка хворых, каб яны адчулі любоў Хрыста, які нясе крыж разам з імі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы за Тацяну Вярсоцкую, якая дзякуе Богу за пражытыя гады. Няхай усемагутны Пан адорыць патрэбнымі дарамі яе і ўсю яе сям'ю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за Осіпа Матусевіча, які дзякуе Пану Богу за пражытыя гады. Няхай усемагутны Бог адорыць патрэбнымі ласкамі і дарамі усю сям'ю Матусевіч і Осіпа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы наследавалі пакору Хрыста. Цябе просім. выслухай нас, Пане. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні так, як мы просім, калі гэта згаджаецца з Тваёй святою воляй. Навучы нас выконваць Тваю волю. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przez mękę swojego Syna pojednaj nas ze sobą. Nie zasługujemy na to z powodu złego życia, lecz ufamy, że Najświętsza ofiara wyjedna nam przybaczenie Twojego miłosierdzia. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. I z duchem Twoim Uchrał serca. wznosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to jest sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze składali dziękczynienie Tobie, miłosierny Ojcze, Wszechmogący Boże, Królu wiecznej chwały, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. On wolny od grzechu cierpiał za nas, za grzeszników i nie mając winy przyjął niesprawiedliwy wyrok, aby odkupić zbrodnię świata. Śmierć Chrystusa zgładziła nasze winy, a Jego zmartwychwstanie przyniosło nam zbawienie. Dlatego z wszystkimi aniołami wysławiamy Ciebie, z radością wołając. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosana na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosana na wysokości. Zaprawdę święty jesteś Boże i słusznie Cię sławi wszelkie stworzenie, bo przez Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, naszego Pana, mocą Ducha Świętego ożywiasz i uświęcasz wszystko oraz nieustannie gromadzisz lud swój, aby na całej ziemi składał Tobie ofiarę czystą. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem, uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Pokornie błagamy Cię, Boże, uświęć mocą Twojego Ducha te dary, które przynieśliśmy Tobie, aby się stały ciałem i krwią Twojego Syna, naszego Pana Jezusa Chrystusa, który nam nakazał spełnić to misterium. On bowiem tej nocy, której był wydany, wziął chleb i dzięki Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i dzięki Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy
Wspominając Boże zbawczą mękę Twojego Syna, jak również cudowne Jego zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, oraz czekając na powtórne Jego przyjście, składamy Ci wśród dziękczynnych modlów tę żywą i świętą ofiarę. Wyjrzyj, prosimy, na dar Twojego Kościoła i przyjmij ofiarę, przez którą nas pojednałeś ze sobą. Spraw, abyśmy posileni ciałem i krwią Twojego Syna i napełnieni Duchem Świętym stali się jednym ciałem i jedną duszą w Chrystusie. Niech On nas uczyni wiecznym darem dla Ciebie, abyśmy otrzymali dziedzictwo z Twoimi wybranymi, przede wszystkim z Najświętszą Dziewicą, Bogorodzicą Maryją, ze świętym Józefem, jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i męczennikami, ze świętym Michałem Archaniołem, z błogosławionym księdzem Michałem i wszystkimi świętymi, którzy nieustannie orędują za nami u Ciebie. Prosimy Cię, Boże, aby ta ofiara naszego pojednania z Tobą sprowadziła na cały świat pokój i zbawienie. Utwierdź w wierze i miłości Twój Kościół pielgrzymujący na ziemi, a więc Twojego sługę, naszego papieża Leona XIV, naszego biskupa Włodzimierza, wszystkich biskupów świata, duchowieństwo i cały lud odkupiony. Wysłuchaj łaskawie modlitwy zgromadzonych tutaj wiernych, którzy z Twojej łaski stoją przed Tobą. Miłosierdzie swoim, o dobry Ojcze, zjednocz ze sobą wszystkie swoje dzieci rozproszone po całym świecie. Przyjmij do swojego królestwa nasze zmarłych braci i siostry oraz wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Ufamy, że razem z nimi będziemy się tam wiecznie radować Twoją chwałą przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, przez którego obdarzysz świat wszelkimi dobrami. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Prośmy Ojca Niebieskiego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od złego. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziem, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec wprowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem
Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza. Królu w koronie z cienia, królu niosący krzyż, królu ubiczowany, królu i Zbawco nasz. Zostań drogą moją, zostań życiem mym, zostań prawdą moją i miłością mą. Zostań drogą moją, zostań życiem mym, zostań prawdą moją i miłością mą. Królu z przebitym sercem, królu niosący krzyż, królu miłości źródło, królu baranku nasz. Zostań drogą moją, zostań życiem mym, zostań prawdą moją i miłością mą. Zostań drogą moją, zostań życiem mym, zostań prawdą moją i miłością mą. Nie zostawię Cię samego, przy ołtarzu klęknę. Twoją świętą obecnością moje serce
napełnien. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Nie zostawię Cię samego, będę trwać w wielkiej ciszy, aby każde Twoje słowo w moim sercu usłyszeć. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Nie zostawię Cię samego, sercem stanę najbliżej, aby zgłębiać Twoją miłość, jak Maryja pod krzyżem. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Nie zostawię Cię samego, będę ciągle tu wracać, całym sercem adorować za grzechy całego świata. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w małej hostii ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Módlmy się.
Boże, Ty nas posiliłeś Najświętszym sakramentem, a przez śmierć Twojego Syna obudziłeś nas nadzieją życia wiecznego, w które wierzymy, pokornie Cię błagamy. Spraw, abyśmy przez Jego zmartwychwstanie osiągnęli cel naszych dążeń przez Chrystusa Pana naszego. Послухаем объявы. Мои дорогие, сегодня распочинаем Великий Тыдзень. Так само сегодня у нашей парафии о гадзіне 13 адбудзецца крыжовы шлях вуліцамі нашага горада. Пры гэтай аказыі хацеў бы шчыра падзякаваць уладам нашага раёна за дазвол на правядзенне гэтага набажэнства. Сардэчна запрашаем на крыжовы шлях пасля святой імшы на 12. Таксама сёння пасля імшы о гадзіне 17 не будзе катэхезы для дарослых перад бежмаваннем. У Вялікі чацверг святой імшой вячэры Пана мы распачнем святкаваць святы трыдум пасхальны. Святыя 3 дні, у якіх адбудуцца найважнейшыя падзеі хрысціянскага жыцця. Святая імша у чацверг о гадзіне 19. Пасля святой імшы адарацыя Найсвяцейшага сакраменту ў цямніцы да паўначы. Асабліва запрашаем на святую гадзіну ад 23 да паўначы. У Велікую пятніцу літургія мукі Пана. Распачнецца таксама о гадзіне 19. О гадзіне 18 перад літургіяй мукі Пана будзе крыжовы шлях у касцёле. Пасля літургіі выстаўленне Найсвяцейшага сакраменту ў гробе Пана і адарацыя да 23. Таксама у Велікую пятніцу ад гадзіны 8 з раніцы можна будзе адараваць Езуса Хрыста у цямніцы. У Велікую пятніцу пасля літургіі мукі Пана таксама распачнем навенну да Божай міласэрнасці. У Велікую суботу адарацыя пры гробе Пана з 8 часоў раніцы сардэчна запрашаем і да пасхальнай літургіі. Пасхальная вігілія у суботу о гадзіне 22. Гэтай пасхальнай вігіліяй мы распачынаем святкаваць Пасху. Мои дорогие, пасхальная вігілія, якая цэлебруецца у суботу вечарам пасля заходу сонца, гэта галоўная літургія ва ўсім літургічным годзе. Не рэзурэкцыя сходжэннем вакол касцёла, а пасхальная літургія у суботу вечарам. Таму на гэту літургію сардэчна усіх запрашаю. З сабой на літургію бяром свечкі. Пасля пасхальнай вігіліі працягнецца адарацыя пры гробе Пана, якая ўжо будзе доўжыцца ўсю ноч да рэзурэкцыі. Калі будзеце выбіраць начныя гадзіны на адарацыю, просьба таксама, я разумею, што большасць хацела бы, правда, прыходзяць людзі запісацца на 10, 11, ну, каб потым добра паспаць, правда, зрана прыйсці памаліцца, ну, але трэба некаму і ўночы, таму, калі ласка, прыйдзіце, запішыцеся, каб было якоесьці бачанне таго, што ў касцёле заўсёды хтосьці будзе прысутнічаць. Рэзурэкцыя ў нашай парафіі адбудзецца ў нядзелю о гадзіне 6:30. Наступная святыя імшы у велікодную нядзелю адбудуцца о гадзіне 10, 12 і 19. У панядзелак, аўторак і сераду будзе магчымасць споведзі. Спавядаць будзем за паўгадзіны да святой імшы. Калі будуць святары, то да камуніі, калі не будзе, то да святой імшы. У Вялікі чацверг споведзі не будзе. У Велікую пятніцу будзе магчымасць паспавядацца падчас адарацыі крыжа. Сколькі паспеем чалавек, столькі паспавядаем. Мои дарагія, хто не паспее ў гэтыя дні, на гэтым споведь у Вялікім посце будзе закончана. Ёсць яшчэ 50 дзён перыяду велікоднага, каб выканаць абавязак наказу касцёльнага, прынамсі раз у год спавядацца і ў часе велікодным прымаць святую камунію. Асвячэнне ежы будзе адбывацца ў Велікую суботу у касцёле кожную гадзіну, пачынаючы з 8 до 18.
Па вёсках будзе наступны парадак. Кальчуны і сухадолы а гадзіне 10, гароднікі і грынцы а гадзіне 10:15, паляны 10:30, павяжы 10 і 10:15 пры адным і пры другім крыжы, Грыбаўшчызна 10:30, Маствілішкі 10:45, Войневічы 11. У Вялікую пятніцу абавязвае строгі пост, а ў Вялікую суботу рэкамендуецца ўстрымацца ад мясной ежы. Прыпамінаю, што строгі пост абмяжоўвае нас як якасна, так і колькасна. Гэта значыць, не можна ўжываць мясныя стравы, тлустую ежу, але таксама павінна быць абмежавана колькасць ежы. Адзін пасілак нармальны дасыта і 2 перакусы. Перакусы. Так не кусаць цэлы батон сразу. Вось. Мои дарагія, прыпамінаю, што калі ў гэты дзень строгага посту чалавеку спадарожнічае голад, гэта значыць плюс-мінус мы нармальна посцім. Бо калі мы ходзім сыценькія такія цэлы дзень, гэта значыць, што мы не пасцілі так, як трэба. У парафіяльным кіоску можна набыць велікодныя свечкі і сімвалы. Дзякуем вам за ахвяраванні, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла і нашай парафіі, таксама якія прыносіце на плебанію для святароў. Няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. Пры гэтай аказыі ксёндз Валерый прасіў падзякаваць за сённяшнія ахвяры, якія мы складалі ў часе святой імшы. Гэтыя ахвяры будуць прызначаныя на ўтрыманне вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Уладыслаў Чарнушевіч, 86 гадоў, Рэгіна Жук, 66 гадоў, Станіслаў Ізбіцкі, 65 гадоў, Тэрэса Жукоўская, 77 гадоў, Рэгіна Беляўская, 76 гадоў. Вечны адпачынак рачым даць пане. А святла свеку іста, нехай в свеце не адпачывае покою. Вечным Амен. Даверым новы распачаты тыдзень усю нашу парафію Маці Божай. По Твоє оброни уciekamy się święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Столькі было паб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння, плённага перажывання, вялікага тыдня і святога трыдум пасхальнага. Праз хвіліну будзе благаслаўленне, пасля благаслаўлення выстаўлення Найсвяцейшага сакраменту і набажэнства песняў жальбы. Пан з вами. И с Духом Твоим. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. O zbawcza hostyo godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi męka wiernych ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy władcy się. Będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej Amen. Pieśni żalby zaśpiewajcie,
Серце болем направляйте, серце болем наполняйте, в очи плачьте, як криницы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться. Навод солнца месяц зоры, сумно светят небо горы, сумно светят небо горы. Помнить небо плач анёлов, в жомину их час веселый, в жомину их час веселый. Крышатся со страху скалы, мертвые с могил повстали, мертвые с могил повстали. Кто жальбу свою стремает, целый свет небы канает, целый свет небы канает. Крыш Христовый и канане, души острым болем ранять, души острым болем ранять. Моцей, лаской, силой ранов, знищи злой сердц наших, Пане, знищи злой сердц наших, Пане. Вось грех мой перед Тобою, змий його святой кривьою, змий його святой кривьою. У бездонні мукав Пана, я з правин своїх повстану, я з правин своїх повстану. У гэтай апошняй частцы будзем разважаць аб тым, што пан Езус выцерпеў ад хвіліны ўкаранавання ажно да цяжкага скону на крыжы. Усе цярпенні, кпіны і крыўды, якія ён зносіў, ахвяруем за грэшнікаў, каб збаўца абудзіў іх заблуканае сэрцы і натхніў іх да пакаяння і жыцця ў праўдзе. А таксама будзем маліцца за ўсе душы, якія церпяць у чыстцы, каб літасцівы Езус пагасіў сваёй крывёй агоніх мукаў. Будзем таксама прасіць Пана, каб ён і нам у хвіліну нашай смерці даў ласку скрухі за грахі, дапамог вытрываць у надзеі да апошняй хвіліны жыцця на гэтым свеце. Жорсткае серце, ти jeszcze nie placzesz, ті ж мукав Пана, страшних ти не бачиш. Jezus Twój luby, увесь кривёй стякає, сил больш немає. Нас полюбивши, сышел Jezus z nieba,
узмацняли, пекли Твои раны. Езу, милый Пане, Езу, на крыже литостива, злодею ласку Ты дал поєднання. Єсу, милий Пане,
Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiał od rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni, niech poddaje wiek wiekowi, hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Молим się. Боже, Ты в Najświętейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, каб мы заўсёды адчували ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz w tym sakramencie. O żywy chlebie